Евангелле паводле Марка. Сышліся да Езуса фарысеі і некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Єрузалема, і убачылі, як некаторыя вучні яго елі хлеб нячыстымі, гэта значыць, неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе людзі, трымаючыся традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль старанна не памыюць рук, і, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць і яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца: абмыцця чашаў, збаноў, медных начынняў і лаваў. Таму запыталіся ў яго фарысеі і кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, а ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: гэты народ шануе мяне вуснамі, а сэрца іх далёка ад мяне, але дарэмна ушаноўваюць мяне, навучаючы людскім запаведзям. Бо вы пакінулі запаведь Божую, атрымаецеся чалавечай традыцыі. І сказаў ім: прыгожа вы абыходзіце Божую запаведь, каб захаваць сваю традыцыю. Бо Майсей сказаў: шануй бацьку свайго і маці сваю. І хто зласловіць на бацьку ці маці, няхай будзе пакараны смерцю. А вы кажаце: калі чалавек скажа бацьку ці маці: тое, чым бы я мог табе дапамагчы, корбан, што значыць дар для Бога, то ўжо не дазваляеце яму зрабіць штосьці для бацькі ці маці. Вы парушаеце Божае Слова вашай традыцыяй, якую перадалі, і робіце шмат чаго падобнага да гэтага.